Здароў. Сёння ўжо 2 лютага і гэта 19 влог Дэкскейлера. Я крышачку прыхварэў, таму спадзяюся, не буду дзюжа там шмыгаць, шпыхаць. І так з-за гэтага я не дзюжа шмат паспеў зрабіць. Што як можна бачыць з влога. І зараз, калі загрузіцца Notion, можна будзе пабачыць і там па вось гэтай хуйне, дзе я лічу, колькі колькі напрацаваў я памадорак. Але я займаўся на гэтым тыдні, я рабіў анімацыю і ўвогуле апрацоўку атакі юнітамі. То бок, там можам паглядзець, як яны выглядаюць. Значит, карга ран. Ага. Вось. Яно выглядае на зіму. Опа, вось яны падскокваюць. Да, яно ўходзіць у мінус, таму што там яшчэ неяк не апрацоўваецца смерць ворагаў. Тут яшчэ адзін кадр з'яўляецца эти атакі, але карацей вось апрацоўваюцца атакі, у іх там здароўе змяншаецца, вось яны падскокваюць. Ну, гэта твінамі зроблена. Я хачу яшчэ зрабіць якраз-такі ў даля, каб гэтую закрыць задачу, каб яны ляцелі ў бок таго, каго яны атакуюць, типа тык-тык. Там, магчыма, флінч было б таксама нехуёва дадаць. Усё паглядзім. Якраз-такі з гэтай сістэмай твіноў яно мае быць нескладана. Твіны я рабіў цераз Baby Twinning. Вот, Baby Twin, чамусь называецца. Baby Twin атрымоўваецца. Так. Мне здалося, што на твінінг завецца. Зараз. Блядь, што? Не. Чамусь адкрылася укладка. Вот это хуйня. Гэта не тое. Не, это тое. Это тое, окей. Просто яшчэ маюць быць прыгожыя вот эти. Да, гэта той пэкэдж, да, Baby Twin усё-таки, не твінінг. Я, да, іншыя неякі не спрабаваў толкам. Просто мне спадабалася, тут вельмі ўсё прыгожа выглядае. Чамусьці у мяне не працуюць відэо вось у Firefoxе. Бляха. Але я все-таки змогся разобратися, як це зробити. Ось анімація, вона власне так робить, да, зроблена. Да, воно виглядає кришечку фріки, тому що я додав, я ще відкривав тут спеціально для себе. Так, згубив, окей, давайте так ось, прелюд, прелюд. Я все закрыл все-таки. Я додав, да, у прелюд, тут у меня тут всякие каки-сраки, external, да, чужие прелюды додавать. Ось це якраз зручная штука. Ну, увогуле, да, калі хтось ось незнаёмы, да, можна зрабіць прэлюд для свайго крэйта, і ён будзе вось так ён будзе. І гэта зручна, уласна, да, каб не перападключаць па некалькі разоў адны і тыя штукі. І да, некаторыя свае рэчы, которые я ось чакаю, што я буду выкарыстоўваць у розных месцах. Да, utils, common, інфраструктурныя штучкі-дручкі. І яшчэ некаторыя аліасы. Вот std формат, да, як проста F і 10 мае быць. Ну, там, яно будзе просто там вось так вось выглядаць, што F, всё, і формат. Зручна, да, прикольна. Я того чужого іншага чалавека падглядзеў, там why not вырашыў. І власна, з твінамі аліасы і іншыя ўсе, которые вот чисто, что мне больше падабаецца. Да, что типа 10 мы гэта бачылі, ёсць такое. Ось больш да чаго я звык. Сапраўды, twin sequence, do, і тут do translation. Яно, да, ну, так цікава зроблена. Ось гэта з твінамі, то бок, што ты твін дадаеш просто як компонент адразу. Так, Commons, да, это просто як компонент додається twin, да, але хитровибістий компонент, который треба йому animation builder одразу, да, і ось йому вже можна передавати вот это аніматор, animation command і duration. Хех.
цікаво, занимает, ну, duration его, ну, ладно, похуй. Вось тут animation команды, да, гэтай твіны з дюрэйшнамі, вось это ўжо мой экстэншн. Да, таксама я вось люблю падобныя выносіць для лічбаў, ну, каб не пісаць кожны раз. Duration from sex, блядь, F32, там таймер, каб не пісаць, всё, просто лічба 2 seconds, там тут таймер яшчэ есці, мае быць. Вот тут таймер. Э, Transform, translation, і вот, уласна, translation by гэта экстэншн на твінінг, і вось ён твіны робіць. Transform state. Ну ён там з transform state, да, там тут крышку ёсць свае вот, пляскі, з тым, што трэба entity браць у таргет, рабіць, з гэтага таргета там трансформ можна ўзяць, трансформ гэты, тады ў яго выклікаць гэтыя метады. Яшчэ яму трэба вот insert twin target рабіць, хаця вот я не зразумеў, калі, напрыклад, я яму head гэты перадам, ці будзе ён працаваць, як я не дабраўся пераверыць. Ну і вот, уласна, там з едзінкамі можна тоже парацца. Вот я якраз на гэтым быў запыніўся, типа вось хацеў над гэтым патыкацца, паспрабаваць зрабіць якась эту анімацыю, і хопа, яшчэ захварэў нахуй, і нешта ўсё. Цяпер усё адзінае, што я магу рабіць, гэта гуляць у Беллатру. Але ўжо нібыта здаравею, таму спадзяемся, што на наступны блог я ўжо штосьці ды зраблю. Хе-хе-хе. Б.Б.